Для хлопчыкаў і дзяўчынак пачалася самая прыемная пара – адпачынак у летніх лагерах. І самым папулярным у нашым раёне лагерам кругласутачнага знаходжання на працягу доўгіх гадоў быў, застаецца, космас. Гэтым летам ён святкуе юбілей – 55 гадоў. Як жывуць тут дзеці ўдалечыні ад горада і за што яны любяць космас, даведалася Кацярына Пупкова. Аздараўленчы лагер «Космас» – адзін з найстарэйшых у вобласці. Гэта месца ўдалечыні ад гарадской мітусні і інтэрнэту з цудоўнай прыродай і свежым паветрам. Яго яркія домікі прыкметныя адразу, а з паляны улюбёнага месца хлопчыкаў і дзяўчынак даносяцца радасныя выгукі. В настоящее время в лагере 7 жилых корпусов, которые готовы принять 80 мест. Проектная мощность 100. Шестиразовое питание, фрукты, овощи, свежий воздух. Природа свое сделает. Оздоровление, как говорится, они получат, конечно, хорошее. Не так даўно у лагеры быў зроблены рамонт. Домікі сталі больш яркімі, і кожны з іх абзавёўся кандыцыянерам, да некаторых падвялі каналізацыю. Прыемным сюрпрызам стала і абсталяваная па-новаму сталовая, а сапраўдным памочнікам-кухарам вось гэтая бульба-чыстка. А за будынкам сталовай, размаляванай графітыстамі, усталявалі новыя умывальнікі, зрабілі і рамонт у душавой. Перыядычна да адпачываючых у космасе далучаюцца дзеці з бялынскага інтэрната, даглядаць за якімі прыязджаюць волонтеры из Италии. Их визиту чакаюць и ў гэтым годзе. Как итальянские волонтеры воспринимают именно Беларусь, сам лагерь «Космос»? Если итальянские студенты-волонтеры приезжают повторно, приезжают много раз, значит, они очень хорошо себя здесь чувствуют, значит, им нравится, и они хотят продолжать сотрудничество. Волонтеры сюда приедут в августе на 10-12 дней заниматься с детьми, и мы сегодня по этому поводу приехали поговорить с руководством и обсудить организационные вопросы. Бліжэй до конца лета чакаюць тут и гостей из города-побратима Шклова, Югорска. Это быстрее всего где-то вторая, наверное, или третья смена где-то вот из Югорска. И звонили тут нашего тренера Геннадия Николаевича Медведского, смоленского волейболиста, тоже, наверное, будут покупать за полную стоимость путевки и тоже хотят сюда приехать к нам. Лагер карыстаецца вялікай папулярнасцю, і тут імкнуцца адпавядаць усім чаканням. Вялікая праграма забаў на прыродзе дапаўняецца адпачынкам у гульнявым пакоі, дзе можна праахвоціцца да спартыўных або настольных гульняў, чытання і прагляду тэлевізара. Вялікая ўвага надаецца і здароўю адпачываючых, а ў выпадку захворвання ім прыйдзе на дапамогу кваліфікаваны медперсанал. Вядома, непаўторная атмасфера лагера і тое, як цікава і непрыкметна прылятае тут час, вельмі падабаюцца хлопчыкам і дзяўчынкам, і многія імкнуцца вярнуцца ў гэты куток бесклапотнага дзяцінства зноў і зноў. Ну тут интересно, много знакомых, уже привычно здесь, чистый воздух, красиво. Который раз ты уже приехал? Седьмой раз в этом лагере. Скажи, что-то изменилось за эти 7 лет? Ну да, конечно, меняется поколение лагеря, но здесь также весело, также интересно, много народу. Что больше всего нравится? Наверное, свежий воздух, то, что мы можем отказаться от телефонов хотя бы на 20 дней. Здесь очень весело, дискотеки, вкусная еда. Мы можем отдохнуть от школы, познакомиться с новыми друзьями, отдохнуть. А как вы здесь время свое проводите? Очень весело, у нас всегда занимают, у нас нет времени, чтобы поиграть в телефон. У нас всегда какое-то мероприятие. Еще будешь сюда приезжать? Да, конечно. Адпачынак у лагеры – гэта цэлы эпізод жыцця са сваімі прыгодамі і гісторыямі, неверагодным клубком эмоцый і прыемных уражанняў. А адпачынак у лагеры «Космас» – гэта яшчэ і пераемнасць пакаленняў, бо сюды прыязджаюць дзеці тых, хто шмат гадоў назад ужо праводзіў тут сваё лета. Гэта радасць ад зносін, пошук новых сяброў і першыя навыкі самастойнага жыцця.